Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. На чарзе рапс у рэгіёне прыступілі да масавай уборкі. Канікулы з карысцю аграрыям дапамагаюць студатрады. Лета вяртаецца, на працягу тыдня будзе да 30 і пераважна без ападкаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Жніво набірае абароты. Галоўная увага зараз азімаму ячменю. На рахунку Гомельскай вобласці амаль 100 тысяч тонн збожжа. Паралельна практычна ўсе раёны прыступілі і да уборкі рапсу. Намалочана звыш 17 тысяч тонн насення. На палеткі выехала Тацяна Пеменёнкава. На рапсавых палетках праца кіпіць з самага ранку. Для вопытнага механізатара Андрэя гэтая уборачная кампанія экзамен асаблівай важнасці. На ім увесь цыкл вырошчвання гэтай культуры. Сам садзіў, сам апрацоўваў, а сёння прыступіў да уборкі. Настроение хорошее. Жаль, что в этом году погода не дает насладиться уборкой в полной мере. Так стараемся, выхватываем погожие денек и время между дождями, стараемся убирать черное золото. Как с урожайностью? Вот то, что видите сейчас. Урожайность за 12 лет я второй раз вижу такую урожайность в этом хозяйстве. То есть, хорошая, достойная урожайность на высоком уровне. Сярод усіх культур рапс займае асаблівае месца. Яго галоўны плюс – магчымасць ранняга старту. Калі на іншых палетках механізатары вымушаны чакаць, пакуль сыдзе раса, то на рапсе тэхніка гатова да бою самага ранку. А ў час жніва, як вядома, кожная гадзіна дарагая. Аграрыі кажуць, рапс культура даволі капрызная. Калі спазніцца хоць на дзень, струкі высахнуць, а ураджай застанецца на зямлі. Таму выкарыстоўваюць кожны пагодлівы дзень, бо на рахунку кожная хвіліна. Сёлета ў гаспадарцы Лукская пад рапс адвялі значныя плошчы – 660 гектараў азімы клін і 40 яравы. Каб сабраць ураджай без страт, тэхніку падрыхтавалі загадзя і грунтоўна. Спецыяльна да ўборачнага перыяду камбайны абсталявалі так званымі рапсавымі сталамі. Гэтыя прыстасаванні падаўжаюць платформу жняяркі, што дазваляе мінімізаваць страты каштоўнага насення. Культура, соответственно, не только для нашего хозяйства, она в частности очень важна, потому что обеспечение белком на сегодняшний день – это основная составляющая для производства молока и, соответственно, стартовых комбикормов для молодого поголовья КРС. У нас на сегодняшний день в общем 6500 КРС, и из них 2000 – это дойное стадо. Какие закупочные цены на белок, то да, я считаю, что это важнейшая культура для нашего хозяйства. Камбайны ў полі – гэта толькі палова справы. Не меншы акцэнт зроблены на працу зернесушыльных комплексаў. Менавіта яны зараз прымаюць першыя тоны рапсу прама з палеткаў. Тут насенне праходзіць неабходную ачыстку і сушку да патрэбных кандыцый. І толькі пасля такой дэталёвай дапрацоўкі зерне адпраўляецца далей на перапрацоўчы завод. Во всякой уборке, большую роль, даже, может быть, главную играет сушильное хозяйство. На сегодняшний день 500 тонн рапса находится на зернотаку. Первую партию мы вчера загрузили, сегодня разгружаем. Сдаем уже на наше головное предприятие. Сушилка, у нас была подготовлена неплохо. Персонал, работа прошлогодний, который себя зарекомендовал, справился со всеми задачами. Тэмпы ўборачнай набіраюць абароты з кожным днём. Усяго на Гомельшчыне ўбрана 10 тысяч гектараў рапсу. Гэта 15% ад запланаваных плошчаў. У лідарах паўднёвыя рэгіёны, якія першымі пачалі жніво. У Хойніцкім раёне ўбралі ўжо 64% плошчаў, а ў Брагінскім – 58%. Тацяна Пеменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Працоўнае лета ў самым разгары і ў моладзі. У рэгіёне дзейнічаюць больш як 130 студэнцкіх атрадаў. Працоўнымі месцамі забяспечаны амаль 2000 чалавек. З іх 190 дапамагаюць аграрыям. На полях эксперыментальнай базы «Крынічная» у Мазырскім раёне працуюць каля 30 хлопчыкаў і дзяўчынак. Яны займаюцца праполкай бульбы. Праца нескладаная, а графік зручны. З 9 раніцы да гадзіны дня. На поле юных работнікаў дастаўляе аўтобус прадпрыемства. Гэта выдатны спосаб зарабіць грошы і правесці час у кампаніі аднагодкаў.
Работаю я в первый раз вот в отряде, все отлично. На полях мы тут собираем, сорняки вырываем, которые трава другая, картошку не трогаем. Ходим по полям, у всех есть своя дорожка, все отлично тут, условия все супер. Работаем, да, я говорю, все в первый раз почти. Все выдали, робу, вода, все имеется, кепки, перчатки, все отлично. Новые ощущения попробовать, там везде походить, вот поработать, посмотреть, что да как это. Мы ожидаем от отряда новых знакомств, в первую очередь, нового опыта общения с людьми, со сверстниками. Ну и, конечно, есть желание заработать на свои какие-то хотелки, скажем так, небольшие. Просто было интересно попробовать себя в чем-то новом, мне кажется. Тоже опыт интересный. Вот мы уже отработали 3 дня. Нам, в принципе, все нравится. Работа прям несложная, погода хорошая. Вот. Бульбяное поле плошчай у 50 гектараў падлеткі пераадольваюць пад кіраўніцтвам настаўнікаў і супрацоўнікаў прадпрыемства. Гэта ўжо другі студэнцкі атрад у гэтым сезоне. Раней каля 40 юных памочнікаў дапамагалі на уборцы збожжавых культур. Сёння Жлобін адзначыў 85-ю гадавіну з дня першага вызвалення горада ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У гісторыі Вялікай Адчайнай вайны горад займае асаблівае месца, бо яго вызвалялі тройчы. Першыя 2 разы ў ліпені 41-га сіламі корпуса генерала Пятроўскага і канчаткова ў чэрвені 44-га. Цэнтр урачыстасцей плошча вызваліцеляў. Сюды да абеліска прыйшлі кіраўніцтва раёна, прадстаўнікі працоўных калектываў, грамадскіх аб'яднанняў і моладзь. Падчас урачыстага мітынгу прысутныя ўсклалі кветкі і вянкі, да мемарыяла ушанавалі хвілінай маўчання памяць герою 63-го стралковага корпуса генерала Пятроўскага, якія летам 41-го здзейснілі сапраўдны подзвіг. Наши деды, прадеды, они не остановили борьбу, они продолжали бороться с врагами в подполье, ушли в партизаны. И когда уже окончательно освободили 3 июля 1944 года наш замечательный город Жлобин, тем самым они внесли свой вклад в эту великую победу. Более месяца в городе была советская власть. Это позволило городу Гомелю, близлежащим районам эвакуировать весь промышленный потенциал вглубь страны. И наша святая обязанность помнить о тех исторических событиях, благодаря которым мы живем в мирной, красивой и процветающей стране. Яркім працягам святкавання гістарычнай даты стаў маштабны патрыятычны аўтапрабег. Калона аўтамабіляў прайшла па маршруце памяці, аб'яднаўшы пакаленні ў імкненні захаваць праўду пра унікальны подзвіг продкаў на жлобінскай зямлі. Уладзімір Прывалаў назначаны кіраўніком адміністрацыі свабоднай эканамічнай зоны Гомель-Ратон. Калектыву яго прадставіла намеснік старшыня аблвыканкама Ксенія Панцюхова. Гэтая пляцоўка сёння адна з ключавых у рэгіёне. Тут працуюць звыш паўсотні рэзідэнтаў з 11 краін. Аснову складаюць прадпрыемствы з Беларусі і Расіі. Дзякуючы развітой інфраструктуры і выгоднаму размяшчэнню рэзідэнты наладзілі пастаўкі прадукцыі больш чым у 60 дзяржаў. Міжнародны фестываль этнакультурных традыцый «Кліч Палесся» пройдзе 15 жніўня. Свята прыме аграгарадок Ляскавічы Петрыкаўскага района. Галоўнай тэмай маштабнага форуму сёлета стане жаночая творчая спадчына рэгіёна. Фестываль пройдзе пад дэвізам «Жаночы голас Палесся. Спадчына, якая жыве». Усе асноўныя мерапрыемствы разгарнуцца на тэрыторыі нацыянальнага парку Прыпяцкі. Для гасцей свята падрыхтуюць інтэрактыўныя тэматычныя падворкі палешукоў. На пляцоўцы адкрыюцца рамесныя рады з унікальнымі вырабамі ручной працы. На галоўнай сцэне фестывалю выступяць вядучыя творчыя калектывы з Беларусі і Расіі. Выбар жыццёвага шляху. У вышэйшых навучальных установах стартаваў адзін з самых адказных этапаў уступнай кампаніі – падача дакументаў. У Беларускім дзяржаўным універсітэце транспарту сярод самых запатрабаваных як класічная архітэктура, так і новыя профілі, прадыктаваныя лічбавай эпохай. Пра першыя эмоцыі і галоўныя навінкі прыёмнай кампаніі ў нашым сюжэце. Абітурыент Александр Давыдаў прыйшоў да дзвярэй прыёмнай камісіі адным з першых. З будучай спецыяльнасцю вызначыўся яшчэ ў пачатку года, калі наведаў дзень адкрытых дзвярэй. Там Александр даведаўся аб запуску новага кірунку і зразумеў, дзе можа максімальна рэалізаваць свае здольнасці.
С детства хотела стать инженером-строителем. Был на ярмарке профессий, понравилось, хочется улучшить инфраструктуру дорог наших. Сама по себе профессия тоже очень приглянулась, очень интересная. В будущем, думаю, на ней работать. Новыя напрамкі выклікаюць вялікую цікавасць, аднак і звыклыя класічныя спецыяльнасці не губляюць сваю папулярнасці. На факультэтах будаўніцтва, мытнай справы і архітэктуры таксама шматлюдна. Сюды часта паступаюць прадстаўнікі прафесійных дынастый, якія свядома працягваюць справу сваіх бацькоў і дзядоў. Я решила поступать на архитектуру. Это у нас такое семейное получается. Мой папа работает архитектором, мама тоже, также дедушка. И меня это очень вдохновляет. И я тоже решила попробовать себя в этой сфере. Падача документаў ва універсітэце стартавала ў нядзелю. Прыёмная камісія прыняла больш за 200 заяў на дзённую форму навучання і звыш 150 на завочную. Каб справіцца з такім потокам і не ствараць чэргаў, у вышэйшай навучальнай установе значна павялічылі квоту на электронную чаргу. Они регистрируются, абитуриенты, на сайте РИКС. Они получают конкретное время. По этому конкретному времени абитуриент здесь приходит. И плюс-минус, естественно, несколько минут он попадает к нам на оформление документов. Это просто сокращает его время нахождения в стенах университета и позволяет избавиться, как вы видите, от очередей. Усяго ў Белдуце зараз працуюць 8 факультэтаў. Сёлета адкрыты набор адразу на 4 новыя прафілізацыі на стыку IT-тэхналогій і інжынерыі. Сярод іх аўтаномны транспарт, лічбавая лагістыка, а таксама кіраванне пуцявымі аб'ектамі і дарожнай інфраструктурай. З'яўленне гэтых напрамкаў – вынік прамога дыялогу ВНУ з найбуйнейшымі працадаўцамі краіны. Белорусский государственный университет транспорта – это технологическое ядро транспортного кластера Республики Беларусь. Поэтому мы очень оперативно отслеживаем задачи и запрос наших заказчиков кадров и в то же время формируем новые тренды в развитии, технологическом развитии транспортной отрасли, строительной отрасли. И в этом году мы предлагаем нашим абитуриентам 4 профилизации. Это совершенно новая профилизация, наполненная новым содержанием. Однако специальности те старые, добрые, классические, которые давно востребованы нашими заказчиками кадров. 7 вышэйшых навучальных устаноў Гомельскай вобласці сёлета прапануюць каля 5,5 тысяч бюджэтных і платных месцаў. Прыём дакументаў працягнецца да 17 ліпеня. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Конкретныя справы замест слоў. Сёння ў Гомелі далі старт абласному дабрачыннаму марафону «Твой метр добра» у рамках рэспубліканскага праекта «Добро.бел». Валанцёры Саюза моладзі ва ўсіх раёнах вобласці возьмуць пад апеку прыватныя падвор'і адзінокіх пажылых людзей, ветэранаў і сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей-інвалідаў. Марафон пройдзе ў 2 этапы – у ліпені і жніўні. Валанцёры руху «Добрае сэрца» сумесна з сацыяльнымі службамі і камунальнымі правядуць пакос травы, прыбяруць сухую расліннасць і адрамантуюць агароджы. Ключавое патрабаванне – бяспека працы. Кіраваць механізаванымі трымерамі і бензакосамі будуць толькі паўналетнія хлопцы з вопытам, а падлеткаў да 18 гадоў задзейснічаюць выключна на бяспечных дапаможных работах. В каждом районном комитете у нас будет открыт колл-центр. Работать наша акция будет уже с сегодняшнего дня. Эти колл-центры, куда будут поступать заявки. Заявки от нуждающих. Это и ветераны Великой Отечественной войны, одиноко проживающие граждане, граждане с ограниченными возможностями, которым необходимо помочь в уборке придворовой территории. Это будет очень интересно для наших волонтеров включиться в этот где-то и соревновательный момент, потому что в рамках нашей акции в «Твой метр добра» будет назван лучший районный комитет, который больше всего обработал таких заявок, выехал и помог людям. У Гомельскай вобласці дзейнічаюць больш за 370 валанцёрскіх атрадаў, якія аб'ядноўваюць каля 7,5 тысяч маладых і актыўных рабят. Вынікі сваіх працоўных выездаў валанцёры апублікуюць у сацыяльных сетках у фармаце «да» і «пасля». Самы актыўны тэрытарыяльны камітэт БРСМ па выніках гэтага марафону будзе азначаны прызам. Залаты фініш. Сёння ў Гомелі ушанавалі пераможцаў юніёрскага чэмпіянату Еўропы па акадэмічным веславанні Дмітрыя Янкіна і Данііла Кудласевіча. Нашы спартсмены заваявалі тытул наймацнейшых у нямецкім Бранденбургу.
Трыумф у Германии стаў гістарычным для гомельскага тандэма сярод юніёраў да 19 гадоў. Па выніках папярэдніх заездаў спартсмены паказалі другі вынік сярод 11 пар. А ў фінале вырвалі золата, апярэдзілі дуэт з Румыніі ўсяго на 71 сотую секунды. Тройку прызёраў замкнула Грэцыя. Трэнеры адзначаюць выдатныя перспектывы нашых залатых прызёраў. Была мотивация. Мы точно хотели на соревнованиях попасть в призы, но на гонке у нас была своя тактика. Из всех сил держаться вместе, как бы мы ни шли, как бы плохо не было. Ну и к финишу была огромная мотивация, поэтому сделали все, что смогли. То есть борьба была на равных, команды равные, и там они выиграли сотые секунды. Ну, уже это было отработанный вариант такой. И они где-то вот на самом финише обошли две сильные команды, которые постоянно лидируют в мире. Чэмпіёны вяртаюцца да інтэнсіўнага трэніровачнага працэсу на базе Гомельскага абласнога цэнтра алімпійскага рэзерву. Наперадзе галоўная мэта сезона – падрыхтоўка да чэмпіянату свету, які пройдзе ў Балгарыі. У рэгіёне зноў лета. Ужо заўтра сіноптыкі абяцаюць да плюс 29 градусаў. Праўда, у дзень месцамі чакаюцца кароткачасовыя дажджы і нават навальніцы, таму парасон лепш узяць з сабой. А вось надалей надвор'е парадуе стабільнасцю. З серады па суботу істотных ападкаў не прадбачыцца. Будзе суха і цёпла. Удзень ад 25 да 30 цяпла, а ў суботу месцамі паветра прагрэецца да плюс 32. Аднак да нядзелі надвор'е сапсуецца. Нас чакаюць дажджы месцамі моцныя і пахаладанне да плюс 21, плюс 26 градусаў. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 100 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 40 уголовных дел по фактам преступлений, совершенных с использованием информационно-коммуникационных технологий. Самым актуальным способом лишения денежных средств граждан области на прошедшей неделе по-прежнему были случаи продажи несуществующих товаров на торговых площадках в сети интернет, в результате которых мошенниками похищено более 2500 белорусских рублей. В результате преступных действий мошенников граждане лишились свыше 178 тысяч белорусских рублей. Помните, при осуществлении покупок в сети интернет не переходите по сомнительным ссылкам, не вводите данные банковской карты на непроверенных сайтах и торговых площадках, не доверяйте предложениям о представлении очень выгодной скидки в связи с ликвидацией склада или иными обстоятельствами. За минувшие сутки на Гомельщине произошло несколько пожаров. В городе Калинковичи горела жилая квартира по улице Кирова. В результате повреждено имущество в квартире. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в жилых помещениях. Установите автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. Еще один пожар произошел в агрогородке Прибытки Гомельского района. На этот раз горела баня. В результате постройка была полностью уничтожена. Никто не пострадал. Основная версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Сотрудники госавтоинспекции на территории Гомельского района остановили 22-летнего водителя мотоцикла. При общении с инспекторами у мотоциклиста были обнаружены явные признаки алкогольного опьянения. На вопрос сотрудников ГАИ молодой человек пояснил, что после работы выпил пиво и решил прокатиться. Однако расслабленный отдых обернулся серьезными правовыми последствиями. Водитель был направлен на медицинское освидетельствование. Результаты показали наличие в выдыхаемом воздухе более 0,8 промилле этилового спирта. Итог поездки – штраф в размере 200 базовых величин и лишение права управления транспортными средствами сроком на 5 лет. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание.
Полина Конрад завоевала вторую золотую медаль молодежного чемпионата Европы Ю-23 по велоспорту в немецком Котбусе. В Омниуме учащаяся Мозырского филиала Гомельского государственного училища Олимпийского резерва набрала 135 очков и опередила серебряного призера Мисами Бройтигом из Германии. Бронза на счету спортсменки из Дании. Футбольный клуб «Гомель» не смог одолеть на своем поле гродненский «Неман». Гости чуть бодрее начали встречу и смогли первыми отличиться. Зелено-белых огорчил Евдокимов. Еще в первом тайме, благодаря усилиям Данилина, «Гомель» отыгрался. Под занавес встречи, казалось, хозяева вышли вперед, однако судья не засчитал взятия ворот. Мяч полностью не пересек линию. Итог поединка 1-1. Тем временем Мозырская «Славия» потерпела разгромное поражение в Бресте. Местные динамовцы обеспечили себе комфортный задел, забив дважды с интервалом в минуту ближе к концу тайма. Правда, к перерыву мозыряне сократили разницу, вернув тем самым интригу. Однако во втором тайме забивали только хозяева. Итоговый счет 4-1. «Рыси» проведут 3 спарринга с командами высшей лиги. Все матчи пройдут на арене в Светлогорске. Вход на трибуны свободный. Первый поединок 20 июля. Соперник – Днепровские львы. Также фарм-клуб Гомеля сыграет дважды с Белсталью.